Добрага вечара. Мы з Украіны, але з беларускім акцэнтам. Сёння стала вядома, што на вайне за Украіну загінуў беларускі добраахвотнік Александр Стасевіч. Мая шчырая просьба для вас, калі ласка, згадвайце яго ў малітве. Адносна з гэтым хацела бы паведаміць пра тое, што мы зачынілі збор на 3 аўтамабілі, якія зараз накіроўваюцца ва ўкраіну для нашых добраахвотнікаў, якія выконваюць свае задачы на перадавой. Я хацела бы шчыра падзякаваць кожнаму, хто далучыўся да збору, кожнаму, хто прымаў удзел, кожнаму, хто дапамагаў нам у гэтай цяжкай справе, таму што мы дакладна ведаем, што зараз з зборамі вельмі складана, але тым не менш у людзей знаходзіцца час і магчымасць нам надаваць вось такога кшталту дапамогу. Я хацела бы падзякаваць Наталі Колегавай, якая мае вельмі яскравую назву арганізацыі, кіруе праектам «Дапамога», якая працуе ў Літве, хто непасрэдна прымаў удзел у гэтай важкай, але патрэбнай справе. Таму я, як прадстаўніца каманды народнай грамады, хто абвясціў гэты збор, хто кіраваў гэтым зборам, хацела бы выказаць, канешне, шчырыя словы падзякі і падтрымкі за тое, што Наталя Колегава робіць для нас. Я прашу кожнага беларускага блогера, кожнага беларускага стрымера, калі ласка, у нас вельмі складаная сітуацыя ва ўкраіне, і нам патрэбна інфармацыйная падтрымка. Знайдзіце для сябе той аптымальны фонд, тую аптымальную арганізацыю, якая надае ўсё належнае таму, каб беларускія зборы зачыняліся хутка і эфектыўна. Тыя машыны, якія зараз едуць на фронт, будуць ратаваць жыццё. На сённяшні дзень нашым байцам вельмі патрэбная ваша падтрымка. Не забывайце пра іх і згадвайце кожным сваім паведамленні. Дзякую вам. Трымаемся, трымаем штыхт. І, канешне, жыве Беларусь і слава Украіне!